Вітаю, у нас выпаў снег, цёплы ён таюць. Сёння я буду тэставаць 15 шпулю 15 дюймаў 2,14 кГц. На гэтым месцы ўжо я шукаў шпулямі 13,540 ды 13,760. Былі тут знаходкі. Калі памятаеце, я казаў, што гэта месца ёсць на мапах. І тут былі камрады да мяне, і я тут быў. Быў і з Сігнумом, і з Дэусам, і са Спектрай. Я імкнуся, магчыма, штось дабраць глыбокае і вялікае. Буду сёння хадзіць на 5-й праграме з такімі наладкамі. У нас праграма нумар 5 глыбокая. Магчыма, яшчэ паглядзець на 7-ю, якая мае працаваць лепей па малым цэлям. Але сёння я тэстую 5-ю. Я знізіў першы параметр TI до 100. Буду капаць і жалезныя цэлі глядзець на ідэнтыфікацыю. Магчыма, пакапаць якога ножа ці сякеру тут пашукаць. З такім снегам, магчыма, ёсць у гэтым рацыя. Параметры глебы у нас дзеля шпулі 15 дюймаў 2,14 такія. Глеба лёгкая. Магчыма шукаць глыбока. Железо. Перший сигнал. Каляровый. С добрыми показчиками. Няўжо тут яшчэ засталіся знаходкі? І 15 дюймаў выцягне. Зняў капялюш глебавы на рыдлёўку. Сігнал ёсць з добрымі паказчыкамі. Пагляджу, ці ён на дне ямы пінпоінтэрам. Калі не, будзем капаць далей. Пінпоінтэр пакуль што не бачыць нічога. Буду пашыраць яму ў бакі, а потым пойдзем глыбей. Пашырыў яму. Сігнал там. Пінпоінтэр не бачыць пакуль што. Пойдзем глыбей. Нарэшце з такой яміны выскачыў такі цвічок стары. Даволі прыгожы. Сёння я буду капаць вялікія ямы, напэўна.
Жалезны, але прыгожы сігнал. Ён у мінусе, але правадзімасць нізкая, каля 400. Ды роўныя гадографы. Можа быць цікавая жалезачка. Цэль агучваецца колерам толькі з-за таго, што праходзіць мае наладкі па фільтру TI па правадзімасці. Так-то яна чорная, але з нізкай правадзімасцю. Трэба паглядзець. Жалезны аплавыш. Сігнал пад дрэвам. Каляровы з усіх бакоў. Ды невялікі. Ледзь кранаецца ён. Рыдлёўку зняў. Ну, цель падобная на медь. Пашыру яму, а потым пойдзем у глыбіню. Зняў бок і знаходка выйшла. Медная нейкая каніна медная, так? Каніна. Каніна з прыгожай пацінай. Магчыма, на рэбрэ стаяла, таму і зусім добра бралася. Зараз я перайшоў на звычайную трэцюю праграму, таму што у гэтым надвор'і пятая, магчыма, за вільгаці, нестабільна працуе, не падабаецца, як яна адпрацоўвае тут, таму перайшоў на трэцюю, звычайны глыбокі пошук. Сігнал ледзь чапляецца. Нізкаправадзящы сігнал, не медь, магчыма, савет. Не. Гэта не манета, але будзем глядзець. Так выглядае сігнал па паветры, і гэта у нас перакручаная лыжка, не лыжка. Зараз пагляджу дакладней. Невядомая медная штукенцыя. Не уяўляю, што гэта было.
Калі вы бачылі, то частотная пара 2.14 ледзь чапляла яе. Ну, 14 кГц бачыла ў колеры, а 2 падкідывала ў чарніну. Нават такую вялікую па памерах цэль, але яна даволі тонкая і складанай формы. Потым я прыглядзеўся, разгарнуў яе, і гэта падобнае тое, што гэта лыжка-чарпак. Ну, надта падобнае на тое. Расцягнуты сігнал. Ад чагосьці небольшога, тонкага. Вон 2.14 ледзь кранаюць. Збоку можа быць і чорным агучвацца цэль. Будем глядзець. Сігнал стаў больш чёткі. І з гэтага боку прастрэльвае таксама. Пашыраем яму. Зняў больш, чым на рыдлёўку. Падобнае ўсё ж такі на жалеза. З гэтага боку нават увогуле жалеза. Дакапваць трэба. Яміна і ржавый цвічок зусім, но ён быў ось у боку, ось тут. І штось жалезнае выкапаў я. Якое ляжыць там. Ну, паглядзім, што другое жалеза, што гэта за яно, дзеля цікаўнасці. І другая знаходка, таксама супер іржавый кавалак цвіка, гучны сігнал. Добрыя гадографы, але штосьці ай. 100 на 184. Ну, так само, як я і казав, з правадзімасцю нейкая недастатковая разнастайнасць. Звычайна у 3 разы. Першы цяй менш за другі. Калі у нас медзь, напрыклад, ну, высокія паказчыкі па ВДІ. Кавалак чыгунка. Больш, чым за рыдлёўку. Магчыма, 1,5 рыдлёўкі. 2 метра далей і зноўку.
каля полутора рыдлёвак і сігнал. Цяпер такі. Не, это не чугунок, але накладка. Слухайте, ну пригожая накладка. Глибіня у нас, ну, как вы уяўлялі. Магчыма, ён быў не ў самым нізе, але ну, каля пінпойнтера ён ляжаў. Зараз пачышчу, паглядзім. Цэлая нейкая накладка. Дзірануў я рыдлёўкай па ёй. Ззаду ось такая вушка. Дзеля чаго гэта? Дзеля коня, пэўна. Чарговая каніна. Знайшоўся добры сігнал. Ён і чёткі. І паказчыкі пацяй цікавыя: 45, 30, 135. Ну, такой роўны. Ну, тут таксама 45 на 125. Ну. І вектора добрыя. Что ж это такое? Не ведаю. Помыю. Зараз паглядзім. Помылася, і што гэта? Частка подсвечника. Знутры оно так выглядае. И там блішчыць штосьці заткнутае. Уже дома будем разбираться, что это. Цікавая частка, где сам подсвечник, будем глядзець, шукаць яго. Донца яго закаркавана, штось там бляшчыць. Нейкі алюмінь. Он такі цікавы, з малюнкамі. Что гэта было? Ну, не ведаю. Магчыма, і подсвечник. Магчыма, не. Унутры як бы то лепесткі. Калі казаць пра наладкі, то папярэднія знаходкі я знайшоў на 3-й праграме, і агульнай чутлівасці 17 я знізіў, шоў з 22 і зніжаў. На 17 прыбор працуе стабільна, і мне падабаецца, тому што, магчыма, хоць тут і снег ад сантыметра до 15, магчыма, але лажнякі прабіваюць, таму 17 аптымальна. Канешне, са зменай частотнай пары змяняюцца і лічбы суадносін правадзімасці. CI1, CI2. О, нейкая птушка шабечыць. Дык вось,
я про тое, што малюнак цэлі змяняецца. І вось папярэднюю частку, магчыма, пасвечніка ён меў лічбы па правадзімасці такія, як то сярэдняга памеру манета на шпуле 13 з частотнай парай 5,40. Таму кожнай шпуле трэба будзе нарабатваць сваю базу лічбаў і паразумення. У мяне ўяўленне, што на вялікіх агульных пасяленнях інтронік пачынае слепнуць. Не ведаю, як людзі ходзяць на 22, 24. Мы кажам пра хуткасць 2. Таму што агульная чутлівасць звязана таксама з хуткасцю. Дык вось, я пра тое, што і на 13 5,40 я звычайна працаваў на агульным пасяленні 17, 18, 19, а 20 ўжо было дзеля мяне некамфортна. Ось такія высновы. Но шпуля 2,14 я думаў, што будзе яна больш спакойная на такіх пасяленнях, як агульных усяленнях, як 20-22, але ўсё роўна. Зараз я хожу на 17 і прыбор мне ўжо падабаецца, як працуе. Ось такія мае высновы. Яшчэ ўсё ж такі я з гэтай шпуляй не так шмат працаваў. На даны момант мне больш за ўсё падабаецца шпуля 13 дюймаў 5,40. Я штось знайшоў. З мінусаў інтроніка я б сказаў, што яго падсветка зусім такая марудная, ледзьве бачная, яна бачна толькі ўначы. Яна стаіць зараз на максімуме, але экран не свеціць. І трэба дадаць, што прыбор на вялікіх агульных усяленнях, вышэй там за 19, магчыма, на такой шпуле пачынае мець вялікі бахавы захоп, і вашыя боты, калі там ёсць жалеза, вашыя тэлефоны, якія ў карманах, у кішэнях ляжаць, усе яны пачынаюць лавіцца, таму трэба будзе хаваць тэлефоны. І не ведаю, наколькі ён слепне ад глебы, нават ад такой прасцюткай, як тут, але ж тут снег. Магчыма працаваць з такімі агульнымі пасяленнямі, выдвигае штангу на максімум. Але вага такой шпулі на такому рычагу ўжо істотная дзеля мяне. І я чытаў, што большасць шукачоў уже робіць сабе нейкія развагі, каб гэтую вагу перадаць на плячо, нейкія лямкі і так далей. Іду над рвом, і моцны сігнал. На паверхні. Гэта будзе ўжо штосьці такое сур'ёзнае, таму што суадносіны TI 184 к 400. Ось такія сур'ёзныя параметры мае корак алюмініевы. Якасны сігнал.
Ну, ёсць разбежка по ВДИ. Это кажа то, что цель дробная. 2 кГц бачаць, але ВДИ по 2 кГц гайдаецца. Ну, гузик звычайны, лысы, без малюнку, належ. Ну, такі позні. З 20-го стагоддзя, пэўна. Тут все ходили, шукали и не знайшлі сигнала. Но сигнал такі на грани. Плюс 27, а тут минус 60. TI 532, 324. Нетиповая цель. Зняў глебы. З гэтага боку кажуць нам, што гэта жалеза, вон крыша уверсе. А з гэтага таксама. Цель на паверхні ўжо выкапаў. Магчыма, глыбіня, ну, до штыка, не глыбей. Ой, нейкая... Што гэта такое? Цікавая куля нейкая. Глядзіце. Зараз памыю, паглядзім, што гэта. Она легкая такая, зусім уваги нема. Но гэта не куля. Нос у яе роўны, без дзіркі. Тут дзірка, яна полая унутрах. Сігнал падобны на папярэдні. Таксама 2 кГц дрэнна бачыць і закидываюць у мінус. Адкінем все, што тут нам не патрэбна. Вачыма бачу. Ну, такая ж пустая куля. Что гэта можа быць? Это куля ці што? Это некія заготовки под кулі. Туды свінца трэба заліць. Ці штосьці іншае. Ну, на гэтым пятачку Деус круціўся, і я сігнумом круціўся, і гэтыя знаходкі не взяў. Нават тое, што дзеля такіх нізкаправадзяшых цэлей 2,14 кГц не зусім пасуе, але знаходзіцца. Калі ішоў з гэтай шпуляй, лічыў, што буду медзь цягнуць, але ідуць нізкаправадзяшыя цэлі.
Ось так само низкая проводимость. 2 кГц ввогуле кидаю ў чорный сектор. Откинем снег. Так само копаем. Для такой низкопроводящей цели довольно глубоко. Откинул рыдлёвку, показчики стали лепей, уже 2 кГц добивают. Копаю далей. О, выкопал. Цікавые показчики. 98, 267. Может дробная. Ой, она бачная. Ой, она. Ой-ой-ой. Не? Ой, я уже думал, Лукайл пошел. Не, Империя. Империя тонюсенькая. Тонюсенькая Империя. Ну, звичайная знаходка. Тонюсенькая. Что з ёй? Здарилося, що вона така тонюсенькая. Побач сигнал. Ну, подобный. Слухайте, ну, 36, 149 проводимость и низкая 2 кГц. Лепей бачить. Ось, 2 рыски. За высокую. Ой. Будем иметь. Так. Ух. Ну, ще одна Імперія. А вот не бачно, что это. Ну, подобная на попереднюю. А лишь монета. Под галинкой супер громкий сигнал. Ну, подобный он на железо, але памеры яго не буйныя. Таму, магчыма, і цікавоска будзе. Ну, тут крыш показвае. Але памер невялікі. Магчыма, все ж таки будзе колер. На глыбіні 1,5 рыдлёўкі ось такое жалезка, але трэба глядзець. А, нічого цікавого. Чугунок з діркою. Ці, ні, це дірка, не дірка, ні, не дірка. Гайдаючийся сигнал. 2 кГц. Періодично подкидаю в чарніну. Не з гэтага боку. TI-1 и TI-2 подобные. Это один из показчиков, что это черное железо может быть.
за ўсё. Здыму глебу, пагляжу, што гэта. Всё, железо. Час ісці дадому. Наконт сягоднішняга тэста шпулі. Якія ўражанні ў мяне? Да, сам характар знаходак гаворыць аб тым, што гэта частотная пара шукае лепш вялікія цэлі, ну, гэта зразумела. А калі манеты невялічкія, то хутчэй за ўсё яны будуць па 2 кГц кідацца ў чорны сектар па ВДІ ці ўвогуле не агучвацца, таму што дробны дрот алюмініевы, калі ён невялічкі, 2,14 у 15-дюймовым памеры не бачыць увогуле амаль што. На данный момент дзеля мяне застаецца 5,40 у 13 памеры асноўнай шпулей дзеля інтроніку. Магчыма 7,60, ды вось гэта 2,14. Гэта шпулі больш спецыфічныя і не дзеля Беларусі. Чаму? Таму што 7,60 зусім цягне драбніцу, больш каляруе всякое перагніўшае жалеза. А 2,14, ну, дзеля 2,14 гэта все ж таки імперыя ці пошук па вайне, штось такое. Дзеля мяне гэта не падыходзіць. Канешне, і далей буду вывучаць гэтую шпулю, гэтыя частоты. Все ж таки цікава. Усе знаходкі я знайшоў не на пляцоўцы, дзе я знайшоў пасля усіх прыбораў каля 10 цэляў каляровых шпулей 13,540. Там нічога не было, магчыма, з-за таго, што зусім вялікая таўшчыня снега. Ось. Але тыя знаходкі, што знайшліся, яны былі знойдзены побач на адысці метраў 20-30, і вось яны будуць. Якая зімовая смуга, нават дыхаць цяжка. Дык вось, пра тое, што на шпулі 13 дюймаў 5,40 мне больш зразумелыя сігналы, але пасля, магчыма, 2-3 гадзін я і паднаравіўся дзеля частотнай пары 2,14 і ўжо мог больш-менш дакладна разумець, што там будзе. Манета, не манета, медзь, не медзь. Усе цэлі, якія я сёння капаў, я вам паказаў. Пайду дадомку. Дзякуй за прагляд. Якая цішыня.